Лукашенко паабяцаў цяжкія часы, паказаў Віктара Бабарыку. Адзін яго ахоўнік памёр, а другі трапіў пад суд. А Романа Пратасевіча спаліла прычоска. Вітаем, сябры, гэта наша Ніва, і зараз мы ўсё вам раскажам. Галоўная навіна сённяшняга дня. Лукашэнкаўцы ўпершыню за доўгі час паказалі Віктара Бабарыку. Ён з'явіўся на кароткім роліку, запісаным у Новаполацкай калоніі. У відэа Бабарыка звяртаецца да сваёй дачкі і ўнучкі. Хочу, чтобы она выросла большой, замечательной девочкой, похожей на тебя. А я уверен, что на самом деле, то, что у нее уникальные возможности в этом отношении, это правда. И я уже надеюсь, что все праздники, которые будут, в том числе и день рождения отца Мэтта, вы встретите дружно и передадите от меня всем мои замечательные поздравления и приветы. Я вас всех очень люблю. Всего самого наилучшего. Відэа і фота з палітыкам апублікаваныя ў канале Романа Пратасевіча, з якога па-ранейшаму спрабуюць зрабіць, скажем так, праўладнага інфлюэнсера. Але ж зразумела, што паказаць Бабарыку маглі толькі з асабістага дазволу Лукашэнкі ці пасля яго прамой каманды. На здымках і відэа Бабарыка вельмі схуднелы, але, дзякуй Богу, жывы. Да таго, кантакту з ім не было амаль 2 гады, а дакладней 623 дні. Дарэчы, па гэтых фота можна заўважыць, як змяніўся Віктар Бабарыка за час гэтых катаванняў. Вось ён вясною 2020 года, вось у 2021 годзе на судзе пасля года ў СІЗА. Ну і вось цяперашняе фота пасля 3 гадоў у калоніі. Пасля публікацыі здымкаў да іх узнікла некалькі пытанняў. Некаторых, напрыклад, здзівіў электронны гадзіннік на руцэ Бабарыкі. Тыпу, няўжо ў калоніі гэта дазволена? Праваабаронцы і былы палітвязень Леонід Судаленко адзначыў, што гадзіннік за кратамі дазваляюць усім. Нават у палітычных ніколі не было з гэтым праблем. Але новенькая роба са шкломатэрыялаў, ці як яе называюць у калоніях кліфт, гэта сапраўды паказуха для фота. Судаленко адзначыў, што ў такіх свежых і незасціраных кліфтах вязні ходзяць хіба што першыя тыдні ў карантыне. То бок Бабарыку адмыслова апранулі ў новае для гэтых паказальных фота. Дарэчы, на здымках адразу кідаюцца ў вочы жоўтая бірка Віктара Бабарыкі і бачныя на ёй лічбы ў левым ніжнім куце – 3 і 10. Яны азначаюць прафілактычныя ўлікі, на якія паставілі палітыка. Прафулік нумар 10 значыць, што чалавек схільны да экстрэмісцкай і іншай дэструктыўнай дзейнасці. Прафулік нумар 3 – гэта схільны да нападзення на адміністрацыю, захопу закладнікаў і праявы агрэсіі. Прычым, калі 10-ы прафілактычны ўлік чапляюць аўтаматам усім палітзняволеным, то 3-й далёка не. Бо яго звычайна вешаюць на тых зняволеных, у крымінальных справах якіх фігуруюць пацярпелыя з боку супрацоўнікаў сілавых ведамстваў і іншых афіцыйных прадстаўнікоў рэжыму Лукашэнкі. А ў справе Бабарыкі, вядома, такіх пацярпелых не было. Але гэтыя лічбы значна ускладняюць чалавеку жыццё ў калоніі. Любы прафілактычны ўлік суправаджаецца ўзмоцненымі мерамі кантролю. Гэта і частыя праверкі, і абмежаванні ў перамяшчэнні, і асаблівыя умовы ўтрымання. Напрыклад, зняволеныя з такім статусам абавязаны некалькі разоў у дзень адзначацца ў дзяжурнага афіцэра і падвяргаюцца дадатковым мерам нагляду. Таксама цікавы момант заўважыў партал «Зеркала». Пратасевіч ездзіў да Бабарыкі ў калонію некалькі разоў, бо на адных кадрах Роман з буйной грывай, на іншых ужо пастрыжаны. Сам Пратасевіч не гаворыць і не піша, калі менавіта і колькі разоў ён бачыўся з Віктарам Бабарыкам у калоніі. Таксама Пратасевіча выходзіць увага і мноства іншых важных пытанняў. Напрыклад, чаму менавіта ён трапіў на гэтае спатканне? Чаму 1,5 года да гэтага адвакаты не маглі звязацца са сваім падабаронным, а родныя з татам і дзядулем? Але ж падобна, што роля Пратасевіча тут другасная – выкласці фота. Галоўнае – гэта тлусты намёк Лукашэнкі, бо такое раптоўнае з'яўленне Віктара Бабарыкі – гэта дэманстрацыя закладніка і чарговы ківок у бок захаду ад Лукашэнкі. Маўляў, вось мой жывы тавар. Ці будзем гандлявацца? Новая бяда Лукашэнкі, перадача ўлады і чарговае абяцанне, што будзе цяжка. Учора ён разам з малодшым сынам Мікалаем прыехаў у царкву свяціцеля Мікалая Цудатворца ў Лагойску. Яны традыцыйна запалілі там свечкі, а пасля Лукашенко выступіў з вялікай прамовай. Так жа традыцыйна ён паабяцаў людзям, што будзе цяжка.
будущий 25-й год будет годом непростым. Правда, сам себе не похвалишь, ніхто не похваліць. І тут жа Лукашенко паўтарыў, што сёння ў кожнай беларускай сям'і па 2-3 аўтамабілі і расказаў, як добра цяпер жывецца ў ягонай Беларусі. Скажем так откровенно, что каждый живет так, как он хочет. Вот это я уже сегодня могу спокойно сказать. Почему? Потому что если ты хочешь жить лучше, в нашем государстве такие условия созданы. Хочешь лучше, Господь всегда намекал на это, надо просто больше трудиться. Не будешь трудиться, вы это прекрасно знаете, никогда лучше и даже хорошо жить не будешь. Затым проста з царкоўнага амвона Лукашенко пачаў расказваць пра гандаль і скардзіцца, маўляў, ёсць праблемы. Этот год будет сложным еще и потому, что у наших друзей и соседей, с которыми мы торгуем, а торговля – это основа жизни любого государства, торгово-экономические отношения, у наших соседей ситуация непростая. Вы это видите. Если бы было нормально у них, у нас бы было очень хорошо. А затым працягнуў адначасова і палохаць беларусаў, і супакойваць іх, маўляў, будзе цяжка, але неяк справімся. Я вас предупреждал и еще раз предупреждаю, что наступивший Новый год будет непростым. Он будет тяжелым. Но мы его преодолеем. Адметна таксама, што Лукашенко заявіў пра новую бяду, якая чакае Беларусь – вялікую колькасць мігрантаў з Блізкага ўсходу. Но вся беда в том, что эти люди далеки от тех дел, которые мы решаем. Они некомпетентны. Они профессионально не подготовлены. Это тоже не страшно. Главное, чтобы эти люди хотели работать и учиться. Наш народ может научить людей. Трудовые ресурсы нам нужны. Но неконтролируемая миграция – это беда. Тут, правда, цікава, бо Лукашенко ў той жа прамове паскардзіўся, што ў Беларусь едуць, цытата, некампетэнтныя і непадрыхтаваныя людзі. Але ж хто гэтым мігрантам адкрыў дарогу ў Беларусь? Хто даў ім дабро на штурмы мяжы з Еўропай? Адказ, напэўна, добра зразумелы ўсім і ў першую чаргу самому Лукашэнку. Скончылася гэта ўсё чарговай перадвыбарчай агітацыяй. Главное для нас, как сказал только что отец Владимир, адресуя это мне, чтобы было мирное правление. Отец Владимир, вы прекрасно понимаете, мирное правление будет для меня, для вас будет мир, для всех наших прихожан, для всей Беларуси будет мир, если будет это мирное, как вы говорите, правление. И вот тут это моя задача, будет сделано все для того, чтобы в Беларуси сохранился мир. Будет мир, все остальное, как я говорю, мы купим. Мир, здоровье, остальное купим. Будем жить, может быть, не богато, но достойно. Как живем сейчас. Не абышлося, вядома, без класікі. Я не держусь за власть. Я сделаю все для того, чтобы тихо, спокойно передать эту власть новому поколению. Потому что, я надеюсь, еще при новой власти и вы тоже пожить. Праўда, Лукашенко відавочна задумваецца ці то пра свой фінал як чалавека, ці то хаця б як кіраўніка і рыхтуе перадачу ўлады. Ці сапраўды гэта адбудзецца ў найбліжэйшы час, пытанне, вядома ж, адкрытае, але пошук пераемніка падобна пачнецца ўжо ў гэтую пяцігодку. Будущее время, и особенно будущая пятилетка, это смена поколений. Мы же не вечны. Надо подготовить молодое поколение, ну, как молодое, следующее поколение наших детей с вами, которые возьмут в руки Беларусь и будут ее беречь, ценить, ну, хотя бы так, как мы с вами, нынешнее поколение, оберегали ее и сделали эту страну суверенной и независимой. Впервые в истории. Поэтому смена поколений – это всегда болезненный процесс. Но я вам обещаю, что мы сделаем так, что никакой болезненности вы не заметите. Лукашенко просіць прабачэння і прапануе бамбіць Беларусь. Апошняе інтэрв'ю Зеленскага нарабіла шмат шуму не толькі ва ўсім свеце, але і ў Мінску. Ён распавёў, што размаўляў з Лукашэнкам па тэлефоне праз некалькі дзён пасля пачатку вайны.
Тады Лукашенко са слоў Зеленскага прасіў прабачэння і запэўніваў, што не мае дачынення да таго, што Пуцін выкарыстаў Беларусь для нападу на Украіну. Цытата. Ён казаў, што гэта не я з маёй тэрыторыі пускаў ракеты Пуцін. Ён прасіў прабачэння і казаў: «Павер, Володя, гэта не я. Я яму казаў, не трэба, гэта было без мяне». Конец цытаты. Але далей весялей. Пасля Лукашенко нібыта прапаноўваў украінцам адказаць ударам па беларускім нафтаперапрацоўчым заводзе. Зноў цытата Зеленскага. «Я Лукашенку сказаў, што ён такі ж забойца, а ён мне сказаў: зразумей, нельга ваяваць з рускімі. Кажу яму: як ты дапусціў? Ён кажа: ну добра, стукні па НПЗ, ты ж ведаеш, як ён шмат для мяне значыць». Конец цытаты. На гэтыя словы імгненна адрэагавала лукашэнкаўская прэс-сакратарка Наталья Эйсмонт. Яна запэўніла, што Лукашенко ніякіх выбачэнняў не прыносіў. Цытата. «З той простай прычыны, што прасіць прабачэння нам няма за што». Таксама Эйсмонт працягнула старую байку, якую раней расказваў яе начальнік. Сутнасць яе простая. Маўляў, Лукашенко сапраўды званіў Зеленскаму ў першыя дні вайны, але ж толькі таму, што яго папрасіў пра гэта малодшы сын Коля. Адзначым таксама, што словы пра ўдары па беларускіх НПЗ Эйсмонт ніяк не пракаментавала. Сяброўка Лукашэнкі і былая дэпутатка Марыя Васілевіч выходзіць замуж. Хто стаў абраннікам прыгажуні, пакуль невядома, але фота дзявочніка ўжо з'явіліся ў садсетках. Доўгі час прыватнае жыццё Марыі Васілевіч заставалася таямніцай. Пасля перамогі на конкурсе прыгажосці «Міс Беларусь 2018» дзяўчына пачала суправаджаць Александра Лукашэнку на розных мерапрыемствах. Той нават мог публічна прыабняць прыгажуню, напрыклад, калі хакеісты «Дынама» закідвалі шайбу супернікам. Прычым Лукашэнка ўсур'ёз узяў Васілевіч пад крыло. Калі 22-гадовую Марыю прызначалі ў дэпутаткі, наганяе ад Лукашэнкі атрымала нават Лідія Ярмошына, якая адважылася крытыкаваць дзяўчыну. За час свайго дэпутацтва Васілевіч запомнілася двума момантамі. Першы – прасоўванне законапраекта пра адказнае абыходжанне жывёламі. І другі – гэта паводзіны Васілевіч у 2020 годзе. Супраць Лукашэнкі яна, вядома ж, не выступала, але Марыя асабіста прыязджала ў бальніцу хуткай дапамогі да людзей, якія пацярпелі падчас вулічных акцый пратэсту. Васілевіч тады паведаміла, што выбачалася перад збітымі пратэстоўцамі, а таксама казала, цытата, «Цяжка ўсвядоміць, што ў нашай краіне людзі атрымліваюць такія калецтвы на вуліцы ў мірны час. Але мы павінны гэта прызнаць і павінны зрабіць усё, каб гэтага больш ніколі не паўтарылася». Канец цытаты. Невядома, ці гэты эпізод стаў прычынай і Лукашенко не дараваў дзяўчыне такіх словаў, ці проста яго цікавасць часам прайшла, але на тым кар'ера Васілевіч у палітыцы скончылася. Другі раз у дэпутаты яе не ўзялі. З'яўляцца побач з Лукашэнкам яна таксама паціху перастала. Цяпер Марыя Васілевіч вядзе на БТ калыханку. Адзін ахоўнік Лукашэнкі памёр маладым, другі трапіў пад крыміналку. У 50 гадоў памёр былы супрацоўнік службы бяспекі Лукашэнкі і ветэран спецназа Канстантин Тюшэўскі. Ён сканаў напярэдадні Новага года, але што стала прычынай смерці, не паведамляецца. Іншы былы ахоўнік Лукашэнкі трапіў пад крыміналку, але ёсць нюанс. 44-гадовы палкоўнік Андрэй Жамайтук у сярэдзіне 2000-х быў ахоўнікам Александра Лукашэнкі, а затым атрымаў іншую адказную пасаду. З верасня 2013 года і да мая 2021 ён узначальваў упраўленне дэпартамента аховы беларускай міліцыі, а канкрэтна кіраваў аховай дыпламатычных прадстаўніцтваў і консульскіх установаў замежных дзяржаў. Як вынікае з назвы, яго супрацоўнікі працуюць пры пасольствах і консульствах. Пасля Жамайтук выйшаў у адстаўку з органаў, але ж адразу знайшоў працу ў кампаніі «Газпром Трансгаз Беларусь». На гэтым хлебным месцы адстаўны сілавік быў пазначаны як кантактная асоба па пытаннях афармлення заявак на ўдзел у маркетынгавых даследаваннях. Цяпер жа стала вядома, што на Жамайтука завялі крымінальную справу. Інфармацыі вельмі мала. Дагэтуль незразумела, ці гэта звязана з яго працай у дэпартаменце аховы, ці то з працай на «Газпром Трансгаз», ці то за штосьці побытавае. Але ж па выніку Жамайтук быў прысуджаны да пазбаўлення свабоды, праўда, з адтэрміноўкай. Гэта значыць, што чалавек застаецца на волі і калі за час адтэрміноўкі не парушыць закон, то ў калонію не трапіць. Сотні тысяч за лаяльнасць.
стала вядома, колькі бонусных выплат атрымаў у 2024 годзе генеральны дырэктар Беларускалія Іван Галаваты. Закрытыя звесткі атрымаў рабочы рух, і сумы ўражваюць. Напрыклад, у лістападзе Галаватаму быў выдзелены кароткатэрміновы бонус за трэці квартал 2024 года. Толькі гэты бонус быў памерам у 21 519 рублёў, а агульная сума выплат у 2024 годзе склала ажно 121 222 рублі. І гэта акрамя штомесячнай заработнай платы дырэктара, інфармацыі пра якую няма. Іван Галаваты, нагадаем, кіраваў Беларускаліем 10 гадоў з 2014 года. Менавіта пад яго кіраўніцтвам душылі страйк шахцёраў у 2020 годзе і затым праводзілі масавыя палітычна матываваныя рэпрэсіі ў дачыненні да гарнякоў. Але ж нягледзячы на такую адданасць галаватага рэжыму, у лістападзе 2024 года Александр Лукашенко звольніў яго і прызначыў новым дырэктарам экс-кіраўніка Белнафтахіма Андрэя Рыбакова. Рыбакоў, дарэчы, адразу пасля прыходу на Беларускалій працягнуў сумныя традыцыі свайго папярэдніка і амаль адразу пачаў новую хвалю палітычных чыстак сярод работнікаў прадпрыемства, дабіваючы тых, каго пашкадавала мінулае кіраўніцтва. Работнікаў зноў пачалі масава звальняць за любую каляпалітычную актыўнасць у нядаўнім мінулым, лайкі, каментары, удзел у якасці назіральніка на выбарах 2020 года і гэтак далей. Прычыны звальнення Галаватага не называліся, але ж і ў апалу Лукашэнкі ён не трапіў. Па інфармацыі ўсё таго ж рабочага руху, Іван Галаваты цяпер прызначаны на пасаду першага намесніка дырэктара прадпрыемства пад назвай «Нетрынежын». Там ён курыруе беларуска-кітайскі праект па будаўніцтве горна-абагачальнага комплексу на сыравіннай базе Нежынскага участка Старобінскага радовішча калійных соляў. Але на ўсялякі выпадак адзначым, акрамя інсайдаў рабочага руху, іншых пацверджанняў інфармацыі пра новую кар'еру Галаватага пакуль няма. Святар Уніят з Віцебска стаў зоркай соцсетак. Айцец Алексей запісаў відэа пад трэндавую музыку і набраў каля 3 мільёнаў праглядаў. Жанчыны ў захапленні. В старом доме на обочине 3 цветка, 3 дочери, Аманда, Линда и Роуз. Рисовали акварелями, чтоб забыть о времени. Аманда, Линда и Роуз. Каб быць бліжэй да мэтавай аўдыторыі, святары розных рэлігій усё часцей ідуць у сацыяльныя сеткі. Айцу Алексею, настаяцелю прыхода грэка-каталіцкай царквы ў Віцебску, удалося трапіць у трэнды. Гэты яго ролік мае ажно 1 300 000 праглядаў і сабраў у каментарах цэлую армію фанатак. Напрыклад, адзін з папулярных допісаў ад прыхільніц святара гучыць так: «Алексей, Бог дам вам усё, акрамя майго нумара тэлефону». Экзатычная беларуская фаўна. Жыхары звычайнага шматпавярховіка ў Барысаве знайшлі ў сябе на падаконніку сапраўднага паўліна. Фота экзатычнага госця выклалі ў соцсеткі і неўзабаве адшукалі гаспадара птушкі. Аказалася, што непадалёк нехта з мясцовых трымаў гэтага паўліна як хатнюю жывёлу, і ў выніку птушку вярнулі дадому. А ў Бараўлянах пад Мінскам пабачылі насуху. Умоўна кажучы, гэта такі незвычайны янот. Насухі жывуць у асноўным у цэнтральнай і паўднёвай Амерыцы, дзе ёсць трапічныя лясы ці пустыні. Для Беларусі гэта экзотыка, але на куфары можна знайсці аб'явы аб продажы насух. У апісанні гаворыцца, што гэта вельмі разумная і пацешная жывёла, прывучаная хадзіць у латок. Каштуе такі гадаванец каля 1500 рублёў. Вось такія навіны. Падпісвайцеся на канал, стаўце свае лайкі альбо дызлайкі і выказвайце заўвагі ў каментарах. Ну і, канешне, чытайце нашу ніву, глядзіце нашу ніву і любіце Беларусь. Сустрэнемся заўтра.